Усім прывітання, першы гікаўскі 57, здаецца, выпуск. Я не памятаю. Да, я таксама не памятаю, я ўвогуле не ведаю, на якую халеру я кожны раз кажу, які гэта. Гэта чарговы выпуск першага гікаўскага пасля тыднёвага перапынку, таму што на тым тыдні мы запорхаліся просто ў усмерць, мы спісаліся. Гэта вельмі дзіўная рэч, я зрабіў шоу-ноты, я зрабіў усю херню, пасля гэтага мы прыйшлі, я скінуўся Вадзіму, і Вадзім мне напісаў, я пачытаў шоу-ноты, і цяпер увогуле не хочу нічога пісаць, давай пачнем. Я такі, давай. Вось, я усе ты выходныя прагуляў у Kingdom Come Deliverance. Яна была па зніжкі 90%, і я просто прачынаюся, і Вадзім мне зранку піша пра тое, што я табе падараваў на аккаунт Xbox Kingdom Come Deliverance. Я хутчэй за ўсё вы не чытаеце мой твиттер, ці што, з пасылачкай на мой і Вадзімову твиттер внизу будуць. Ёбаный рот, да, добра, давай вырезай гэта нахуй всё. Короче, а вось тут вы не даведаеце, што мы вырезали. Да. Вось, короче, справа ў тым, што я не мог набыць са сваёй карткі Kingdom Come Deliverance, Вадзім мне яго падараваў, а ў мяне вельмі моцная гульнявая імпатэнцыя, я пасля гэтага як заліпу яе. Вось. І у нашай эксклюзіўнай частцы для Патрыёна я распавядаў, чаму у мяне зараз не атрымліваецца гуляць у Kingdom Come Deliverance, калі я вельмі гэтага хочу. Вось, таму спасылачка на наш Patreon унизу, ці што вы можете занесці нам ад 2,5 до 100 евро. Вось, і колькі вам не шкада, лайк, шэр, Patreon і ў каменты дзякуй за мову. Вось. ДЗМ. Дзякуй за мелказёрова. Што, тыдзень у нас пачынаецца даволі прышпільна, таму што... А разгон ніякі ты не хочаш на асноўны выпуск? Ты, блядь, мяне нават не даслухаў. Тыдзень пачынаецца прышпільна, таму што Вадзім сабе набыў PlayStation 5. А, господи, блядь. Распавядай. Да ж, слухай. Як табе Helldivers? Ніяк. Таму што, ну, я яе набыў, але ў мяне яе нема. А чаму ты не паехаў просто... Ты яе набыў праз інтэрнэт-краму? Я яе набыў праз інтэрнэт-краму. Я паглядзеў, у якой краме яна ёсць. У кожным топа-цэнтрас. Ты просто мог прыйсці афлайн і набыць яе. Так. Я паглядзеў, у якой краме яна ёсць. Лепус, дзякуй Лепусу, дапамог мне абраць наушнікі пад яе. Падпісвайцеся на Лепуса, ён раз'ёбны. Стрымер. Вось, потым я... Спасылачку унизу таксама пакіну. Я паглядзеў, у якой краме гэта ўсё ёсць. Я замою гэта самавывазам дадому. Ой, самавывазам дадому, блядь. Замою самавывазам, думаў, съезжу да крамы і зайду які-небудзь яшчэ. Зараз прыйдуць літаратурны гурток і напішаць табе: не замою, заказаў, прабачце. Вось. Прабачце. Цалуйце сраку. Ну так вось. І думаю, вось я яе заказаў з самага ранку, яшчэ да таго, як усе крамы адкрыліся. І вось я ўжо з... Сёння якое число? 20-го? Ну вось я ўжо 3 дні чакаю, пакуль ён з'явіцца ў той краме, у якой ён быў, калі я глядзеў, у якіх крамах ён ёсць. Блямба. Вось, і то бок у мяне зараз у ходзе выканання напісана. Я глядзеў 2 дні, плюс-мінус у іх у крамах ёсць. І мне падаецца... А ты якую версію набыў? З дыскаводам ці без? Без. Навошта? Слухай, мне для аднаго Helldivera дыскавод навошта? Як же Чалавек-павук? Як же усе гэта эксклюзівы PlayStation-овскія? Ты што? Ты што, не будзеш гуляць у God of War? Сраць я на іх хацеў. Ну дык вось. І я ось чакаю, пакуль яна з'явіцца ў краме, бо я нават на дадзены момант заходзіў на інтэрнэт-краму. Як шмат крам, блядь. Вось, я заходзіў у інтэрнэт-краму, глядзеў, у якіх крамах ён ёсць. І па Вільнюсу яго нігде няма. Вось. То бок, на дадзены момант PlayStation у Вільнюсе няма. Бля, мне здаецца, просто трэба зайсці ў топа-цэнтрас і паглядзець... Ну, слухай, я ўжо заказаў. Ну так, факт. А чаму ты не ў геймруме гэта зрабіў там? Таму што там даражэй. А, ну окей, магчыма. А я з'яўляюся учаснік. Як? Удзельнікам топа-клубу. Вось. Яны мне недавно патэлефанавалі і такія: дратуце, вы ўжо 2 гады удзельнік нашага топа-клубу, не хаце па акраменнай, там колькі мне 60% сказалі, знічкі набыць кававарку. Я такі: прышпільна, а колькі каштуе? Она такая: ну она каштуе 1100 евро, а левы яе можете набыць за 599. Такі: дзякуй, да свідос. Ну вось я нават зараз гляджу, я нідзе няма у Вільнюсе. Ну да, такое.
Ну вось, і я ось чакаю, пакуль я атрымаю PlayStation. А ты збіраешся гуляць на клавамышы ці ты збіраешся гуляць На клавамышы. на гэтым выкшталцоным DualSense? Не, клавамыш. Мгм. Выключна клавамыш, бо, па-першае, гэта шутер, вось, а па-другое, у мяне ёсць клава і мыш. Добре. І монітор нормальны. І монітор нармальны. Да, то насамрэч раз'еб. Добра, слухай, ну я цябе віншую. Типу... Та што, я яшчэ нават не атрымаў. Ну, ты ж за грошы заплаціў, у любым то выпадку так. цябе яе прывязуць. Вось, таму... Канешне, як па мне, ты крыху ступіў, што не паехаў просто фізічна ў краму і не набыў. А навушнікі ўсё гэта таксама не прывезлі яшчэ? Ну, яно ёсць у краме. Яно ў адным заказе ўсё, так? Так, яно ўсё ў адным заказе, але навушнікі ёсць у краме, а і гэтага няма. Мне здаецца, трэба пачакаць просто панядзелка, таму што звычайна я не ведаю, як у Літве, у Беларусі, калі я працаваў, я ўлетку працаваў у краме тэхнікі у 5 элемент. Вось нам завозілі па суботах ці панядзелях, я вось дакладна на выходных. Вось таму, магчыма, табе трэба просто пачакаць новага тыдня. Я стаміўся чакаць. Але не, добра, слухай, я яе набыў ввогуле без якіх либо ведаеш эмоцый. У мяне не было такіх эмоцый, як я, напрыклад, калі набываў сабе Switch. Я такі прям вау, гэта новая кансоль. І ведаеш што, я хочу цябе паслаць у сраку з-за таго, што калі я першы раз у рукі ўзяў Switch і адкрыў краму, яна вельмі моцна лагала, і ты такі, гэта на ўсіх кансолях. Гэта ніхуя не на ўсіх кансолях. Не, чувак, гэта выключна на Switch. Не, раней так было на ўсіх кансолях. Ты, хто валодаў там, напрыклад, Xbox 360, PlayStation 4, яны гэта дакладна ведаюць. Гэта выправілася з Xbox One на той момант і з PlayStation 5. Мне, конечно, можете зараз поправить у комментариях, на PlayStation 3 с крамой пиздос был по жыццю, потому что яе там ломали хакеры, яна там был некалькі месяцаў недоступны онлайн, там усё працавала праз дупу. Вось, але, ну, типу, з PlayStation 5 зараз усё добра. Але ты набыў кансолю, у якой нема браузеру. Ты про што менавіта? Ну ты там вось як на Xbox не можаш запусціць фільмец з пірацкага сайту, там зайсці на умоўна Анібел і паглядзець нешта. Я, дарэчы, я перастаў карыстацца Анібелам, тому што стаў карыстацца кінакіпай у гэтым плане. Сур'ёзна? Да. Ну я даволі мала гляджу аніме, калі на Анібеле выходзіць нешта такое, я сачу за імі вельмі так моцна, але калі нешта выходзіць прышпільнае для мяне, то я гляджу. Слухай, на дадзены момант а так калі нешта просто паглядзець, просто включыць, ведаеш, на фон, то і кінакіпы ў мяне заўжды. У мяне вось на дадзены момант у мяне які план выкарыстоўваць Switch, калі я куды-небудзь еду. Я нікуды не езжу, таму што Switch у мяне будзе стаяць, пакуль не памрэ ад слоя пылу на ёй. Вось, выкарыстоўваць Xbox для тэлевізара, то бок як браузер, як ютубчык і так далей. Як прыстаўка да тэлевізара. Так, і выкарыстоўваць плойку выключна для таго, каб гуляць у Helldivers. А у Kingdom Come Xbox. Выключна. А ты на геймпадзе гуляеш? На геймпадзе. Да. Слухай, вельмі зручна. Вельмі ахуеннае кіраванне, канешне. Слухай, ну так вось, Kingdom Comes. Давай до Kingdom Comes. Come as you are. Кароч, у мяне ёсць некаторыя адчуванні, якія мне калісьці падаравала гульня The Elder Scrolls Oblivion. Я вось тое ж самае адчуваю, калі просто бражу па Kingdom Comes. Я вельмі моцна... Кароч, ты ж ведаеш, што ў мяне гэтая херня, што я ніколі амаль не выконваю сайт-квесты. Я тут не выконваю галоўны сюжэт. Я просто на яго струк забіў. Сур'ёзна? Дарма. Я разумею, што дарма, але вось там на самом пачатку, калі наш галоўны хлопец Ваня, так, Ванька прачынаецца... Ну, Ванька, Іван. Інжых, так. Ён прачынаецца на млыне, і вось гэты млыннік, ён яму дае сайт-квест, просто пасылае да іншага млынніка, дзе можна збагрываць усё, што ты абрабаваў. Пампуй толькі першага. У якім плане? Ну, у рэпутацыю. Ну, магчыма, не, я наконт гэтага зараз не паруся. Я зараз для сябе абраў такую тэму, што я хаджу... Кароч, я заўважыў, што калі ты перамяшчаешся на гэты
праз fast travel час ад часу цябе спыняюць ці разбойнікі, ці нейкія рыцары. Вось, я з імі спрабую файціцца просто, каб прапампаваць баёўку, так. Па-першае, каб свой асаблівы скіл падняць, а па-другое, каб і скіл у гульне падняўся. Вось, па-другое, я граблю караваны. Вось, ну, тыпу, стэлс-херня чакаю не да ночы, да вечара, таму што ўначы, калі ты без факела, да цябе могуць падайсці местнай аховай і аштрафаваць цябе і засунуць цябе на некалькі, ну там на некалькі сраку. Да, на некалькі сотняў у турму, так ты там некалькі хвілін правядзеш, вось. З дэбаф ловіш. Так. Вось, і, канешне, вось, я палепшаю скіл ускрыцця замкоў, таму што, блямба, такая цікавая сістэма. Цікавая? Ебаў я ў рот гэтую сістэму. Прапампуйся крыху. Дзядзька, я вось так вось гэта раблю. Гэта пиздец. Я таксама. І, канешне, гэта ўсё вельмі... Першае, вось у мяне на працы ёсць чувак, які цалкам прайшоў некалькі разоў. Вось. І калі я яму распавёў тое, што, ну, я пачынаў Kingdom Come гуляць месяца 4 таму. І я дайшоў, памятаеш, да першага моманту, калі полаўцы толькі напалі на твою вёску, табе трэба ад іх збежаць і спасці, уратаваць Тэрезу. Так, і мне здаецца... Ты намагаўся іх пабіць? Не, я намагаўся з'ебацца, але мне здаецца, мяне разы 4 пры гэтым забівалі просто стрэламі ў спіну. Просто лошадь паклікаць. Вядома, калі ты вось далі за вёску выскаківаеш і бежиш у бок вось гэтага гарадка, дзе ў цябе пачынаецца галоўны квест, там ёсць 3-4 моманты, калі ты бяжыш і стаяць полаўцы на тваім шляху, і яны табе страляюць у спіну, і у цябе можа просто загарэцца экран, што тыпу вас забіла шальная страла ў спіну, тыпу ўсё, дасвідос. Гэта калі ты вылазіш за межы карты. Ну, Магчыма, не ў той бок бежаў? Не, я ў той бок бежаў. Вось, і я, кароче, разы 4 памёр. І увогуле, мне гэтая гульня, ведаеш, такі даруе, там, Zelda ці Dark Souls Experience, калі цябе просто ваншотяць. Вось. Таму што, канешне, вось, у самым пачатку гульні ты павінен забраць сякеру, малаток, гвоздзі і нешта яшчэ. Вось. І я такі, ну, добра, а я перад гэтым пайшоў, патрэніраваўся па баявой сістэме. Я такі, добра, значыць, зараз будзе квест, у якім, ну, тыпу, я буду біцца. І я уступаю з гэтым п'янчугаю у бойку, вось, і ён мяне просто пиздохае адразу ж. Тебе ж не абавязкова з ім біцца. Я яго просто... Там быў чалавек, які прадаваў розныя рэчы, я ў яго купіў топор і просто забіў яго. А, сур'ёзна? Так. Не, у выніку я пайшоў да хлопца, там жа стаяць твае сябры, якіх мне здаецца, я яшчэ сустрэчу. І там квест на немца, я адмовіўся ад яго. Не, я пайшоў, я закідаў дом немца гаўном, там і яны дапамаглі табе. Глядзі, я перад гэтым яшчэ, я ведаю, што я зрабіў вось просто дэбільнейшую памылку. Я абрабаваў дом немца. Вось, я спачатку падайшоў да ягонай жонкі і сказаў, каб яна пайшла яго забіраць, абрабаваў дом немца, і пасля гэтага я быў павінен, як я потом даведаўся, скінуць усе гэтыя рэчы у куфр. Вось. І каб яны захаваліся, каб потым я іх мог зайсці, там же куфры ўсе сінхранізаваныя паміж сабой. Вось, і тады мне гэтыя рэчы засталіся, а ў выніку я быў перагружаны, калі скончыўся пралог, я ачнуўся на гэтым млыне, і ў выніку у мяне была толькі тая вопратка, якая была на мне апранута. То так. Вось, і гэта, канешне, быў мой крышачку праёб, а я такі... пачну больш-менш зразумела, я больш-менш разумеў, у якую гульню я пачынаю гуляць, і тыпу я такі, добра, я пачну стандартны вось гэты шлях вора, то бок я буду красці нейкія рэчы, крыху прапампоўвацца, потым паспрабую сабе там дзе-небудзь сташыць якую-небудзь нармалёвую вопратку, там які-небудзь латы ці нешта такое, а пасля гэтага ўжо ісці трэніраваць паўнавартасна баёўку, вучыцца чытаць, таму што ў гульні ты спачатку не умееш чытаць. Вось, і, дарэчы, з гэтым у мяне таксама вельмі такі моцны праёб быў. Я нафарміў крыху грошай, я нафарміў сваю 1000 талераў першую, тым, што вырываў рэчы. І я пайшоў да гэтага млынніка, яго там кніга па таму, як вскрываць замкі. Да.
Вось я яе набыў, адкрыў, Прачытаць не можаш. а прачытаць не магу. І мне нешта здавалася, што гэтая сістэма працуе так, што я открываю кнігу, гляджу на яе, ніхуя не разумею, пасля гэтага алфавіт. Да, пасля гэтага я зноў открываю кнігу і тыпу я так павінен вучыцца, то бок мне некалькі кніг трэба. Вось зараз у мяне ёсць 4 кнігі, але я іх не разумею, мне трэба знайсці настаўніка, які мяне навучыць. Вось. І яно там каштуе, я загуглю, оно там каштуе 300 талераў і, ну, тыпу, не вельмі шмат. Ну, на тым этапе у мяне ўжо ўзровень гэта ты у мяне уже мне падаецца 10 ўзровень бо я нафарміў вельмі шмат кніг, я іх усюды краў. Вось, а потым я пайшоў да гэтага ўчыцеля, навучыўся чытаць і потым такі цудоўна, і адразу ўсе кнігі прачытаў. Вось цікава, як Kingdom Come працуе на свічы, таму што яна ж выходзіла на свіча адносна недавно. Слухай, мне вельмі страшна, таму што ён вельмі бывае момант, калі ён вельмі дрэнна працуе на Xbox. Ну, не віда, ёсць фразы. Не тое, што нават фрызы. У мяне у адзін момант, каб ты разумеў, ты ўжо дахадзіў да палача? Да палача, да. Ну вось, і там... Конечно, амаль пачатак гульні. Ну, не той момант, калі млыннік цябе просіць. Не, тады не. Ну вось, не, гэта той жа самы. Вось, але там у яго будзе квест, дзе трэба нешта зрабіць, не буду табе спалерыць. Вось. Прабаваць яго, ты маеш? Не, там другі квест будзе. Окей. Вось. І карацей... Я просто пачаў працаваць з першым млыннікам, ён мяне адправіў да другога, і я ў другога пачаў выконваць квест, а да першага не павярнуўся. Так, перад тым, как пайсці да другога, табе трэба абрабаваць... Так, я гэта зрабіў. Ну вось. І карацей, там будзе далей квест з палачом, калі ты яго возьмеш. І ў мяне быў такі дзіўны момант, калі я стаю, размаўляю з гэтым палачом у яго ў будынку, камера на ім, ён размаўляе, камера на мяне, стаіць інжых, нешта адказвае палачу, а на заднім фоне заходзіць палач у свой будынак, той, з якім я размаўляю. Не, то есть, ну, то бок я адначасова размаўляю з палачом, і палач заходзіць... Што тут робіш? І давай бойку, да? Не, і палач позади мяне заходзіць, нешта, якусь скрыню ставіць на падлогу і выходзіць. Я такі, а як ты, гэта што, блізнюк? Вось. І, ну, гэта ні для каго не сакрэт, што гульня зроблена на CryEngine, а з CryEngine умее працаваць толькі Crytek. Так, факт. І ўсё. І другі Kingdom Come... Ён таксама на CryEngine. Да, ён таксама на CryEngine, і учора IGN выпусцілі вялікую размову з піар-менеджерам в Warhouse Studios, вось, і яны там крыху распавялі пра тое, што і падзеі разгортваюцца адразу пасля фіналу, і так далей, і так далей. Вось, і, канешне, я паглядзеў трэйлер з задавальненнем, і я даб'ю першы Kingdom Come, мне здаецца, прыблізна тады, калі выйдзе другі Kingdom Come, ну, то бок, ён павінен... ці што дакладнай даты рэліза пакуль няма, але потому што сліваў Том Хендерсон, ён павінен выйсці напрыканцы гэтага года. Вось. І, ну, хутчэй за ўсё, як будзе, як і з першым Kingdom Come, які пераносілі там 30 разоў. Вось. І спадзяюся, мне выйшаў праз 4 гады пасля анонсу. Яго ў 14-м анансавалі, і ў 18-м ён выйшаў. Гэта быў вельмі дрэнны год для выхада гэтай гульні. Вельмі, потому што ў гэты год выйшаў RDR, у гэты год выйшаў God of War. Ну, гэта просто у яго не было шансу. І, канешне, Kingdom Come атрымала вельмі мала ўвагі, пры тым, наколькі гэта прышпільная гульня, і пры тым, ведаеш што, у нас, ну, у цэлым у індустрыі даволі мала выходзіць гульняй, якія вось пра гульні. То бок не пра сюжэт, не пра кінцо, не пра нешта такое, а пра цікавыя механікі і пра тваё пагружэнне ў сам непасрэдны геймплей. Таму што Kingdom Come, вось у цябе такое ж сама з балдой, я ведаю, здарылася. Мне хочацца адгульваць нейкую роль. Вось мне не хочацца адгульваць вось гэту стандартна добрую ролю, якую звычайна я адгульваю, вось, граю у кожнай гульне. Там умоўна у Neverwinter Nights ці нешта яшчэ. Вось, ты нармальна можаш прайсці гульню і калі ты забойца, і нармальна прайсці гульню, калі ты нехта яшчэ. Цікава, што, ну, канешне, зараз мяне пачнуць цкаваць за тое, што я зноў прыводжу у прыклад Зельду,
таксама гульня цалкам пры геймплеі пра то, як ты пагружаешься у гэты сусвет. Вось, як Baldur's Gate і вось гэтак далей. Kingdom Come гэта сапраўды вось адна гульнявы эксперыенс, выключна гульнявы. Да, гэта гульня, якая мяне вось прымушае да таго, што я заходжу і чытаю пра механікі. Вось там вось гэты шнапс, які дазваляе табе захавацца. Я такі тыпу, вось ёсць лазня, дзе ты можаш захавацца, вылікаваць раны, пасціраць вопратку і так далей, і так далей. Для мяне было незаўважна, я вось выконваў гэты гэты квест з абрабаваць чувака, які сячэ галавы. Вось, і на мяне рэагавалі вельмі моцна, там побач з яго домам стаіць два сабакі. Вось, і яны заўжды на мяне рэагавалі. Ты пра кавалак мяса хочаш зараз распавесці? Не, я хочу распавесці пра тое, што мне трэба было памыцца. А ты ведаў, што ты мог ім кінуць мяса, яны просто мяса пачалі б жэрці? Таксама. У выніку я просто памыўся і прапоўз побач з імі. Вось. І ты бачыш колькі розных шляхоў выканаць адзін і ты же квест. Мне падабаецца, як зараз крычаць тое, што Dragon's Dogma! Паглядзіць, тут fast travel на караван могуць напасці. Я такі, цудоўна. Не, ну слухай, сістэма з тым, што на цябе нападаюць пры фаст-трэвеле і гэтак далей. Neverwinter Nights першы, я табе магу сказаць. Тое ж самае, пры фаст-трэвеле з табой можа здарыцца нешта, што... Я ўпэўнены, што гэтай ж сістэмы ў балдзе ёсць, хаця... Там фаст-трэвел... А, не, там ёсць фаст-трэвел, але там просто телепорты, так што не. Ну, окей. Ну, вось... Я так і не дарасказаў. 4 месяцы таму я пачынаў гуляць, я дайшоў да гэтага моменту, дзе 3 полаўца, табе трэба ўратаваць Тэрэзу, я намагаўся пабіць гэтых полаўцаў. Зразумела, я пасмактаў струка. Вядома. Вось. Я выключыў гэту гульню, і я такі ўсё. А ты ўратаваў Тэрэзу ў выніку? Я яе дропнуў просто. Гульню саму. Вось. А прыкол у тым, што ты яе ў любым выпадку ратуеш. І ў выніку праз 4 месяцы я размаўляю з чуваком на працы, ён кажа: "Так, Kingdom Come адна з маіх любімых гульняў". Я такі: "Ну яна ж, тыпу, Ён кажа: "Не, ты паспрабуй. Ты вось нормально сядь і паспрабуй". Да. Я ў адным... Мне таксама было жаданне дропнуць. Так. Просто вельмі вось гэта татурыяльная частка, як гэта клічыцца. Ну, калі ты... Як у жыцці. Не, вось у гэтай вёсцы, калі ты знаходзішся, яшчэ, да, не, калі з бацька яшчэ жывы, гэтак далей, вось, то яна зроблена даволі дзіўна ў тым плане, што гульня ж табе не кажа, што там нельга адразу набыць піва, а потым ісці па іншым квестам. Таму што піва будзе не халоднае і пиздец. Вось. Так. Ну і гэтак далей. І, канешне, вось ты звыкаеш з часам да таго, якія механікі выкарыстоўвае гэта гульня, але яна табе пра гэта нічога не кажа, рэальна нічога. Гульня табе нічога не кажа пра тое, што калі, напрыклад, побач знаходзіцца сабака, ён можа учуць тое, як ты взламваеш замок і пачаць лаяць. Усе могуць гэта ўчуць. Так. Асабіста, калі ў цябе адмычка зламаецца. Так. Гэта ўчуюць усе. Ну так вось. І я сеў неяк на выхадных паспрабаваць яе, і мяне так зацінула, што я прагуляў усе выходныя ў яе. У выніку я прыходжу на працу, ён такі: "Ну што, як?" Я кажу: "Бля, ахуенна. Раз'ёб". І ён такі, і ён першы, ведаеш, што мне спытаў: "А сістэма ўзлому, як табе?" Я такі: "Бля, гэта хуйня". Ён такі: "Так". Ён кажа: "Звыкнеш". Яна складаная, да. Я вось, напрыклад, да сіх не звык. Я вось не ведаю, калі гэта... А кішэневыя кражы як табе? Слухай, так, складана. Гэта пиздец. Мне падаецца... Мне здавалася, што гэта будзе як у Oblivion, што ты просто садзішся за чуваком, націскаеш кнопку і ўсё. А там же у тебя з'яўляецца гэта кола, ты не ведаеш, што дзе знаходзіцца, па-першае, вось. Спачатку, потым ты ведаеш, але адразу не ведаеш. Я пакуль не ведаю. Ну вось. Там можна скіл прапампаваць. Окей. Не спойлеры, ввогуле не спойлеры нічога па механікам. Мне вельмі дзіўна вывучаць гэту гульню вось механікі. Вось, і карацей, я гэты момант з тым, як табе пэшак, першы млыннік, распавядае пра гэта кішэневыя кражы, я хвілін 30 не разумеў, што я раблю не так. Для тых, хто не гуляў, там з'яўляецца кола, дзе дзверь зверху. Ты нешта крадзеш, і табе трэба павярнуцца на гэту дзверь і выйсці. А я намагаўся красці, у мяне нічога не атрымлівалася. Такі: "Пачаму?" Там, дарэчы, у яго стаіць сундук, на якім качаюцца... Так. Я ведаю. Так, просто... Маленькая табе парада, вось, калі хочаш пачаць усіх ебаць, гэта маленькі лайфхак, але калі гульня гэта дазваляе зрабіць, гэта не баха фіча.
калі ты бачыш рыцара, які хоча з табой падрацца, я ведаю, просто абрабаваць яго. Просто сохраніць перад гэтым, а потым забей яго. Да, я ведаю. Я так смактаў гадзін 10, потым сустрэў гэтага рыцара, цалкам яго абрабаваў, і зараз смокчуць у мяне. У мяне быў гэты выпадак, калі я ў час фаст-трэвелу, ён мяне спыніў і такі давай драцца, а там же цябе выбары не даюць по факту. Даюць. Ну не ведаю, можна адказацца. Я яму сказаў, што я не хочу, але ён на мяне напаў у выніку. Адразу ж пасля гэтага на нас налецелі бандіты. Адразу ж, вось. Яшчэ ведаеш што? Іду па першы самы горад. Не памятаю, як пасля скаліцца ты Ротае. Да, вось ты трапляеш тута. Я зразумеў, Ротае гэта другі горад. Но там, дзе трэба было збегчы. Да, збегчы адтуль, там трэба было спераць форму, да. А ты ведаў, што ты мог проста праз агароджу стрыбнуць? Ну, можа, але мне трэба было некая вопратка, таму я з задавальненнем. Кароче, я просто ішоў, і да мяне, груба кажучы, звычайнай мовай, да мяне даебаўся рыцар, які ахоўвае гэты горад. І ён з мяне пачаў патрабаваць хабар. То бок, каб я яму даў на лапу. А пры гэтым у цябе было нешта ў кішэнях, што ты скраў? Не. Ён просто адмовіўся мяне адпускаць, і ён такі тыпу: ты выглядаеш нешта вельмі падазрона, вось 300 талераў давай мне. 300? Да. Нічога. А ў мяне іх няма. Вось, і ён мяне ў выніку за краты адправіў. Мне такога не было. І пры гэтым у мяне нічога з сабой. Я думаў спачатку, што гэта праз форму, якую я апрану, якая крадзеная была, але яна не знікла. І на форме, калі ты яе крадзеш, паколькі яна па квесту, там вось гэтая рука, тое, што яна скрадзеная, але на гэтую форму гэтая рука не паказваецца. Кароче, вельмі дзіўна. Я вось не разумею, ці я нешта не так зрабіў, мабыць, я нешта парушу, але ён бы сказаў, што я парушу, што я там тыпу скраў нешта ці нешта. Яны час ад часу мне бывае, я куды-небудзь прыходжу ў які-небудзь горад, бо і ў мяне стаіць тое, што мяне пошук на мне вісіць, і ён падыходзіць. Я ведаю, што гэта зрабіў ты. Я такі, што я зрабіў, куды я зрабіў. Вось, і колькі я не намагаўся прайсці праз краснаречче, вось, у мяне разу не атрымлівалася. Бля, гэта масакра. Вось, але гульня развіла. Яшчэ, вось, зноў такі Oblivion Experience у тым плане, што праз размову можна парашаць усё. Так. Это вельмі прышпільна, і там рэальна вельмі шмат розных параметраў, якія ты можаш проста прапампоўваць. І гэтак далей. Вось, у мяне там же на млыне, вось гэтым першым, дзяўчынка, якая цябе Тэрэза, да. Ты же з ёй можаш падысці і ненарокам пачаць квест DLC. Жаночая доля. Да, жаночая доля. Я яго пачаў, я думаю, што гэта квест на 15 хвілін. Я сиджу, гуляю, мне здаецца, ўжо гадзіна прыйшла, не сканчаецца. Я за Тэрэзу ўсё гуляю. Я пачынаю гугліць, а там напісана там тыпу 25 гадзін. Я такі, не, ўсё. Я хачу спачатку ў асноўную частку гульні пагуляць. Загрузіўся з таго моманту, дзе я з ёй яшчэ не паразмаўляў, пашоў далей гуляць за Ваньку. Бля, а я такая мразь. Я, карацей, калі ты вяртаешся ў скаліцу, каб захаваць сваіх бацькоў, ты знаходзіў труп Б'янкі. Б'янка гэта твоя дзяўчына, так? Не, мне здаецца, не так. Ну вось, ты можаш знайсці там труп Б'янкі і забраць у яе кольцо, і Інджых кажа, гэта я заставлю сабе на памяць пра цябе. Типа, моя каханая... А ты яго прадаў? Не, я яго Тэрэзе аддаў. Такі, у меня для цябе кое-што ёсць. Просто, бляха, Дон Жуан. Гэта струк зым. Вось там у цябе дзяўчыны няма, ты ім такія падарункі робіш. Глядзі, там ёсць яшчэ квест з, памятаеш, пана Яна. Гэты малады, які на цябе быкуе. Ну вось, там будзе за мне некаторы квест, і ў выніку якога ты можаш атрымаць букет кветаў. Вось. Чаму я так вельмі глуха сябе чую час ад часу? Вось зараз нармальна я сябе. Вогуле, то бок я веш за гэты час так размаўляў, цудоўна. Вось, там трэба новыя навушнікі набываць. Я такі зразумеў. Ты можаш атрымаць букет кветаў, забраць сабе і угадай, куды яго сплавіў. Ну, даў Тэрэзе? Даў Тэрэзе. Ну, окей. Я ўсё, што мне не трэба, даю Тэрэзе. Інджых, як гэта міла. Бо з ёй трэба пампаваць рэпутацыю, бо яна кое-што будзе потым рабіць. Секас. Не.
яна ну як по механікам гульні, скажем так. Окей, Вось. окей. Бля, Не, калі б там навык сексу Мне можна было здаецца, прапампоўваць. што ты, хто праходзіў, мне б зараз напісалі нешта накшталт таго, што я ўсё раблю не так, што трэба там нешта пампаваць іншае, але Ты нікому нічога не павінны. моя Кайфуй. гісторыя пра тое, што я атрымліваю задавальненне. не Жывіце болей. как последний раз. Да. Ось, таму прадзамаўляць Kingdom Come 2 пакуль не буду, таму што Дядька, Crytek. пасля Ой, Hogwarts CryEngine. пасля Hogwarts Legacy нічога прадзаказваць не хачу. Ну так. Як я і казаў, вось. Адзінае, што было, гэта Зельда і ўсё. Вось, але да Зельды у мяне быў давер на 300%, таму я вось з задавальненнем. Я яшчэ, што у нас такога цікавенькага. На мінулы запіс, якога не было, вось, я прачнуўся ў 5 гадзін ранку. Вырашыў падрыхтавацца заранее. Каб не прыйсці на падкаст. Так. А ў якой частцы мы пра гэта казалі? У мінулай ці ў гэтай? Не памятаю. Ну, карацей... Ці што слухайце частку для Патрыёна? Так, на Патрыёне, за грошы. Вось. Я прачнуўся ў 5 ранку і такі, трэба нешта парабіць, а за дзень да гэтага мне піша Сеня Абсент, такі тыпу, а хулі вы нічога не распавядаеце пра новы фільм Fallout, серыял. І я вырашыў паглядзець новы серыял Fallout. Мне нешта здаецца, што мы сёння да шоу-нотаў не дайдзем просто такімі тэмпамі. Ну, слухай, мы... Давай, тут... пакуль ідзе, пагналі. Так, я паглядзеў некалькі серый, я ўжо яго даглядзеў. Вось, і ведаеш, што я табе скажу? Ну, мне кажа, што гэта нормально, гэта цікава. Гэта... Але як я разумею, гэта не тое, каб, раз'ёб просто, а, тыпу, слухай, просто нормально. Давай так, калі мы бярэм катэгорыю агульную серыялу, гэта не раз'ёб. Калі мы бярэм катэгорыю серыялу па гульнявым адаптацыям, гэта раз'ёб. Ну, а калі параўноўваць з The Last of Us? Дзядзька, гэта вогуле не тое. Давай так, The Last of Us гэта серыял, які пакадрава перазняты з гульні. Так, 100%. Fallout гэта цалкам асобная гісторыя, але як і ў гульнях Fallout, табе трэба нешта знайсці, табе трэба кагосьці знайсці, і ў дадзены момант гэта адзін герой шукае бацьку, другі... Як гэта нечакана. Так, і ўсё гэта адбываецца ўжо пасля сабыцій самой гульні, як я зразумеў. Добра. Так што гэта серыял з гумарам, гэта серыял з кішкамі. Яго агучваюць хто-небудзь? З беларускіх? Так. Не. Субтитраў ніхто таксама не зрабіў пакуль. Ой, я сёння паглядзеў відосік камбэка з выдмай і маленькая рубрика, што ў нас навога ў беларускай культуры. Да. І цяпер я спадзяюся, яна ў нас заўжды будзе ў кожным падкасці. Паглядзеў я камбэк агучвае выдму і такі, бляха, я б з задавальненнем паглядзеў бы ў агучцы майго роднага гука, ці не кавярня умоўнай. Каму б занесці грошай? І ў выніку, як я зразумеў, існуе вось першая выдма ёсць з субтытрамі на беларускай мове, але не агучна, а другой я вось не глядзеў. Мабыць, ёсць таксама субтытры, але пакуль не глядзеў. Вось. А можа, другая выдма яшчэ і не выйшла ў хатнім пракаце. Я вось дакладна мне падаецца, не заўважыў, да. Таму што усе пайшлі глядзець выдму ў кінатэатры, а мы знаходзімся ў Літве. Ты ведаў, што тут ёсць кінатэатр? На расійскай? Да, але ў нее не было выдмы. Ну пакуль так, там фільмы крыху з запазданнем. Да. Есть такое. Ну слухай, мне больш спадабалася агучка другой выдмы ад Вожыка. Да, гэта мне здаецца, ён бы знайшоў для сябе гэту, ведаеш, сваю галіну. Таму, да. Так, асабіста, калі б ён выпускаўся яшчэ, ведаеш, на касетах. Так. Ой, кайф, максімальны кайф. А што яшчэ можна паглядзець цікавага беларускага? Ну, Frozen. Frozen, ух ты. Let it go. Отпусти і забудь. Вось, Frozen агучылі мой родны гук. Дзякуй маяму роднаму гуку за гэта. Так што бярыце сваіх дзетак. Да, калі у вас ёсць дзеці, мне здаецца, гэта лепшае пачатак. Таксама. На дадзены момант мой родны гук ужо агучваў, я так разумею, уже стадыя предпрадакшну. Постпрадакшн. Я не ведаю, я ў гэтым не шару, я просто сказаў... Прэпрадакшн, калі рыхтуешся, прадакшн, калі робіш, постпрадакшн, калі дарабляеш.
Ну вось постпрадакшн мне падаецца ўжо на дадзен момант, я не ведаю, гэта трэба дакладна пытаць у камбэга, але яны збіраюць, мой родны гук збірае грошыкі на агучку байцоўскага клуба, які ўжо амаль агучаны. Яны насамрэч такія малайцы, што яны ж зараз, ну ведаеш, пачалі такія час ад часу рабіць, ну, грунтоўныя фільмы, якія павінны быць на беларускай. Чакаю заводнога апельсіна. І там же тэма ў тым, і я магу зараз памыляцца, але па маіх адчуваннях і потому што я бачыў, што там ты же камбэк выкладаў у TikTok, мне здаецца, што гэта не проста агучка умоўна, а тое, што гэта амаль паўнавартасны дубляж. Так. Вось, шматгалосны і ўсё такое. Кароч, занёс грошай таксама. Я таксама немножко чакаю. Так. Вось, але прабачце, як мы казалі на часткі для Патрыёна, занеслі не столькі, колькі колькі трэба, але ну тыпу колькі зараз атрымліваецца. Не тое, каб калі была магчымасць занесці 1000 і не адчуць гэтага, божухна паебаць. Я бы честно слово аднёс. Я такі, 20 евро, ну так. Занес колькі змог і такі, я набыў PlayStation 5, я набыў Я не набыў PlayStation 5. Лицемер. Ну вось, таксама... Я набыў сёння ўсё для халадніка. Ты перад запісам прыйшоў, мы цябе пакармілі халадніком. Так, вельмі смачна. Не, смачна. Ідзі нахуй адсюль. Не суть. Што яшчэ? Яшчэ кавярня зрабіла кота ў ботах. Бля, слухай, кот у ботах, ты глядзеў яго? Я ніколі. Ніколі? Кароч, мяне зараз закідаюць гаўном. Мне не падабаецца Шрэк. Окей, ён мне не падабаецца. Мне, я не ведаю чаму, просто ён прайшоў міма мяне, і ў дзяцінстве я яго не глядзеў. Вось, мне не было яго на касеце ці нешта, вось, тыпу таго. Таму што Шрэк выходзіў тады, калі ўжо існаваў фармат DVD. Вось. А я на той момант ужо пазнаёміўся з півам. І тыпу там ніяк не сумясціць было. Вось. І я глядзеў усе Шрэкі, я не глядзеў кота ў сапагах. У ботах, так. Але, здаецца, мабыць, гэта добры фільм на вечар. Слухай, можна паглядзець зараз. Вось, магчыма, зараз кавярня зрабіла тое, што вось я перагляджу свае вось усе гэтыя вар'яцкія погляды на жыццё і вырашыў паглядзець і акунуцца. Я просто разумею, што як гэта, напрыклад, я не глядзеў кота ў ботах, але з Шрэкам працуе так, што іх ёсць частка, якую разумеюць толькі дзеці, а ёсць вялікая частка, якую разумеюць дарослыя. Таму даросламу гэта цікава. Вось як час прыгод глядзець. Як глядзець шмат якія мультфільмы, якія вось зроблены адразу для ўсіх узростаў. Той бок агароджы. Так. Для дзяцей. Да, для дзяцей. Я калі ў першы раз паглядзеў гэты мульцік, мне чэсна кажучы, просто дэдэнсайдам захацелася стаць. Ну гэта ж такая восеньская, ведаеш. Так. Ну гэта ты і не гледзячы на тое, што там ёсць хэпі-энд і ўсё такое. Ну я б не назваў гэта хэпі-эндом. Ну, тыпу, яны выбіраюцца. Ну так. Я про тое. І, канешне, для мяне, прабачце, калі спойлер, ці што? Чаму вы не паглядзелі? Слухай, вельмі шмат людзей не глядзела, мне падаецца. Калі не глядзелі, паглядзіце. Абавязкова. Яго, мне падаецца, пакуль няма ў беларускай агучцы. Так. А кот у чоботах, слухай, прыкол у тым, што я не глядзеў першую частку, але, падаецца, зараз пагляджу, таму што яна ёсць на беларускай мове. Камон. Якраз. Вось. А я глядзеў другую частку. І гэта такі раз'ёб. Я не чакаў ад DreamWorks, што яны такое зробяць. Мне вельмі спадабалася. Яны ў цэлым вельмі такія творчыя пацаны, і ўвогуле паглядзець на тое, што DreamWorks робяць, яны там тыпу і па тэхналогіям яны вельмі клёвыя, і па прадакшну яны клёвыя, і па сэнсу яны клёвыя. То бок зразумела, адкуль вось у іх гэтай, я не ведаю якая, культавасць 100% ёсць у іх мультфільмаў. Таму, канешне, да, кайф. І яшчэ гэта ўжо калі што выключна для дарослай часткі, якой падабаюцца мультсерыялы, выйшаў пекельны босс. Таксама агучыла кавярню. Гэта быў толькі пілотны эпізод, так што паглядзіце, падтрымайце рабятак. Гэта патрэбна беларускаму ютубу. Кавярня таксама вялікія малайцы. У мяне з кавярняй дзіўна адбылося, таму што я пра кавярню даведаўся праз Gravity Falls.
А першыя 2 ці 3 серыі я вось дакладна не памятаю, но яны ў плане прадакшны былі не вельмі добра зроблены, як па мне, таму што я памятаю, што я глядзеў на ноутбуке вось у гэтых же навушніках, і я памятаю, што ну ведаеш, гэтая тэма, калі чалавек записываецца вельмі блізка да мікрафона, і яго можа там высказаць там слюна можа быць чутна ці нешта вось такое. Кароче, і яно мне не спадабалася, і я на даволі шмат часу дропнуў кавярню, я не ведаю чаму. А потым я зноў да іх павернуўся і такі вау, гэта сапраўды клёва. Паднялі ўзровень. Так. Яны вельмі моцна, ну тыпу, і мой родны гук, і кавярны, да і шмат іншых, хто зараз агучвае. Вось, напрыклад, я з велічэзным задавальненнем зараз гляджу Уэйна. Уэйн гэта ўвогуле адзін з маіх самых улюблёных серыялаў. Гэта серыял, які здымаўся для YouTube. Слухай, я его нават ніколі, Паглядзі, гэта раз'еб. Асабліва, калі табе падабаецца The End of the Fucking World. Вось Уэйн, там таксама 2 падлетка, якія збеглі з дому і гэтак далей, і гэтак далей. Па-першае, я хачу адзначыць, што Гаварун зрабілі вельмі правільную лакалізацыю. То бок гэта не тое, што звычайна, ведаеш, там умоўны кубік в кубе, ці якія проста матюкі заради матюкоў засовваюць. То бок яно перакладзена так, як гучыць Уэйн. Па-другое, у іх вельмі падыходзіць голас да таго, што адбываецца. Вось. Ну і сам Уэйн, на вялікі жаль, Уэйн закрылі. Вось. І у нас у нас гэтага падкасці, гэта просто ў тэлеграме я посціў. Там было абмеркаванне, што у Ютуба гэты серыял хацеў выкупіць Netflix, але там яно заглохла і пакуль невядома. На той же момант, калісьці Netflix так зарабіў з серыялам «Люцифер», да яны яго выкупілі я не памятаю, хто яго здымаў, і працягнулі яго здымаць, і «Люцифер» зараз ці выйшаў фінальны сезон, ці зараз будзе выходзіць фінальны сезон, дакладна не памятаю. Даўно за «Люцифером» не сачу. Вось, ад Уэйна, ад Гаваруна таксама вельмі моцна раю. І ўвогуле, Гаварун, ведаеш, чым прышпільны? Яны ж усё выкладаюць на сваім асабістым YouTube-канале. Вось, гэта рэальна сапраўды круто, таму што клёвы плеер ютубаўскі, ты можаш глядзець на тэлефоне, калі ў цябе YouTube Prime, ты можаш там заблакаваць, пампаваць і гэтак далей. Вось у гэтым плане вельмі клёва. Гаваруну, ці што усім, каму мы казалі, можна занесці грошы ці праз Buy Me a Coffee, ці праз Patreon, а ў Гаваруна ёсць асабісты сайт gavarun.by, мне здаецца. Калі не памыляюся, ці што, таксама спасылачкі у нас усе будуць у апісанні. Вось, ім можна занесці праз сайт грошай, і чувакі робяць вельмі крутую справу. Дзякую вось усім пералічаным за гэта. Я велічэзны фанат. Хоць не так шмат гляджу фільмаў і серыялаў, але калі бачу, што там нехта робіць, ну, ведаеш, просто Уэйн гэта не такі моцны паспяховы проект. Гэта ніша. Так. І у Уэйна шмат фанатаў, але ну гэта ўсё роўна вельмі вузкі серыял. У яго не было велічэзнага хайпу, як, напрыклад, у «Гульні тронаў», ці як у «Ведзьмара», ці нешта вось такога. Вось. І калі чувакі беруцца за такі клёвы грунтоўны праект, як Уэйн, то Вожык агучыў стендап Джиммі Янга. Не, Вожык агучыў Afterlife. Так. Вось, гэта таксама. І стендап Джиммі Янга. Да, можете паглядзець. Мне вось прагляд Afterlife, ён мне просто, ведаеш, крыху сапсаваў нерваў. Таму што я нічога пра гэты серыял не ведаў, і калі Вож прыязджаў да нас у Вільню, мы з ім пісаліся, вось. Я туды працаваў. Ён мне яго параіў, і я такі, блямба, ну гэта вельмі... Ну, я нічога не буду казаць пра гэты серыял, просто паглядзіце. Просто вось, калі вы зараз вам нечага глядзець, вось што-небудзь з гэтага пералічанага вам 100% зайдзе. І калі у вас настрой крыху паўгараць пад піўку, можете паглядзець Уэйна, калі пасумаваць, вы можете паглядзець Frozen. Так. Ці «Кота ў ботах». Вось. Кароче, калі у вас шмат грошай, можете занесці на агучку байцоўскага клуба. Так. І калі не шмат. Насамрэч, калі вы можете занесці просто 3 еўра. Так. То што таксама мае месца быць. Ну, мне падаецца... Ну, слухай, яшчэ «Сектор 13», новыя падрабязнасці пра Lost, але, Я не хочу нікога цкаваць, не хочу нічога такого казаць. Калі гэта насамрэч пацаны нешта робяць, яны вялікія малайцы. Для мяне гэта што?
Я кажу зараз з кропкі боку чалавека, які даволі шмат адпрацаваў у гейм-індустрыі і быў і тэхнікал-артыстам, і крыху папрацаваў у распрацоўкі і ведаю, як гэта больш-менш робіцца. Чувакі выкладаюць пакуль голыя канцэпты, у іх яны не паказваюць механік, яны не паказваюць нічога, то бок, ну, гэта стадыя такога даволі глыбокага пакуль што прэпрадакшна. Я про тэхнічны план кажу, я не ведаю, што іх адбываецца са сцэнарамі, я не ведаю, на якім... Магчыма, у чувакоў ужо напісаны сцэнар, і яны сядзяць там, ужо робяць кат-сцэны, ужо робяць сінематікі, ужо збіраюць лакацыі, мы гэтага дакладна не ведаем, яны проста гэтага не паказваюць. Калі нас хто-небудзь глядзіць з сектора 13, чувакі, ввогуле, прыходзьце до нас, прыходзьце да нас, мы з вами, з задавальненнем размаўляем на гэты конт, і там, ну, ёсць што спытаць увогуле, асабліва у бокі канцэпцыі, у бокі самого сусвета і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, хачу адзначыць, што, ну, з таго, што яны выкладалі даволі прышпільны дызайн, но там яны выкладалі касцюм, ну, вопратку галоўнага героя, вось, выкладалі мадэльку галоўнага героя. Лейк. Да, і гэтак далей. Вось, адзінае, што я разумею, што у чувакоў хутчэй за ўсё не будзе зараз грошай зрабіць нармальныя унікальныя анімацыі, то бок выкарыстоўваецца тое, што выкарыстоўваецца. Але гэта не кепска, ну, тыпу, там, ведаеш, вось гэта як гульні на Unity, калі чувакі просто... Бля, слухай, Palworld быў собраны просто з асетаў, да, і як бы розніцы ж ніякай, галоўнае, каб было цікава гуляць, і ўсё гэта, вось. Таму, канешне, гэта ўсё прышпільна. Я б хацеў распавесці яшчэ пра адну даволі дзівосную гульню, якая выйшла тыдзень таму. Гэта гульня Агентура, яна выйшла на iOS і Android. Вось, гэта, як казаў распрацоўшчык, да гэтай гульні яго натхніў Зенон Пазняк. Цікава чаму. Цікава чаму. Вось, і гэта гульня для некалькіх людзей, калі вы сядзіце на тусоўкі, вы запускаеце там даволі лёгкія правілы, вось, і вы сядзіце, вылічаеце агентуру. Ёсць звычайная беларуская мова кірыліца, і лацінка ёсць яшчэ наверх. Чаму бы і не? Вось, лацінка генераваная, але, ну, наколькі я паглядзеў, нармальная, чытабельная, ніякіх пытанняў не паўстае на гэты конт. Таму, калі вы там пад півасік сабе шукаеце што-небудзь з сябрамі, калі вы смажыце шашлык на вуліцы, вось зараз травенскія свята будуць, бляха, Вадзім! Будуць травенскія святы, вось, можаце пад піўко з задавальненнем на вуліцы, пад мангальчыкам пагуляць у агентуру, вельмі моцна раем. Цудоўна. Ну, я асабліва раю, Вадзім не гуляў. Я не гуляў, слухай. Я бачыў нешта ў твітары пра яе, але я так да яе не дайшоў. Не, я спампаваў, і такі ўсё, трэба паспрабаваць. Сёння паедзем на дзень народзінаў, я прапаную пагуляць у агентуру, і там... Я табе магу і без гульні сказаць, хто гэта. Так. Вось. Ну што? Ну что, ну я думаю, что мы можем пачынаць асноўную частку подкаста, тому что у нас все с тобой разгоны да разгоны. Думаешь? Так. Ці яшчэ раз павядзем, што ў Барады выйшаў цудоўны новы падкаст «Цёмны лёс». Да, мы пра гэта казалі на нашай часткі для Патрыёна «Цёмны лёс» пра мову эсперанта. Калі вы хацеце закамплексаваць на конт узроўня валодання вашай беларускай мовай, то як бы раю паглядзець, вось. Хлопец вас просто унизить. Ну, толькі калі вы не з літаратурнага гуртка. Ну так. Так, ну што, заснавальнік крыптабіржы FTX, яго клічуць Сэм Бракман-Фрід. Вось такой, да, Бэкман. Вось, чувак атрымаў твар 25 гадоў турмы, суд прызнаў яго вінаватым у махлярстве і адмыванні грошай. Вось, яму маглі даць 110 гадоў па амерыканскім законах. Гэта, ну, тыпу, у іх складаюцца ўсе тэрміны і ўсё такое. Ведаеш, так цікава гэта чытаць, таму што я гэта прачытаў ввогуле без якіх, ну, без якісьці эмоцый пра 110 гадоў, таму што, ну, а ў Беларусі як бы загіблых судзяць. Ну так. Я такі, ну, добра. Так.
Сумная частка пачалась. Так, сумная Короче, чуваки скралі 10 мільярдаў даляраў, вот, за што і паплаціліся. Факт у тым, што тыя грошы, якія там арыштаваны, гэтак далей, нават прыблізна не пакрываюць тое, што было страчана праз гэтую крыптабіржу. Гісторыя якая? Чувакі, ну, реально стандартная крыптовая, хотел сказать, крыповая гісторыя. Чувакі заснавалі крыптабіржу, скралі грошай праз крыпту стеклі невядома куды, адсачыць іх дакладна нельга, і атрымліваецца, што вось, грубо кажучы, 1 ці 2 чалавека зараз адсядзяць у турме, і ім скажуць до конца жыцця плаціць там 50% свайго заробку, але ў выніку, хутчэй за ўсё, грошы ў іх застануцца, і улічваючы тое, што гэты хлопец сам малады, яму там умоўна 28 год, і яго асудзілі на 25, ведаючы Амерыку, ён выйдзе праз 12. І, ну да, 12 гадоў у турме гэта такое сабе. 37 год. Да, ну але... Слухай, тут яшчэ невядома, давай так. Ну так, ну выніку, ну ён выйдзе ў 50, і ён все роўно будзе мільярдэрам. Так. Вось, і мы ведаем, што ў жыццё такая рэч, што калі ў цябе вельмі шмат грошай, то ў турме ты можаш сядзець як не ў турме, а як на курорце. Магчыма, будзе і так, магчыма, будзе сядзець ва ўмоўнай Гуантанаме. Вось, дарэчы, пра Гуантанаму. Пасля 5 гадоў перапынку сёння вярнуўся падкаст, адзін з маіх самых улюблёных The Serials, гэта падкаст на ангельскай мове. Здаецца, гэта самы круты true crime /журналісцкае даследаванне /падкаст, які вельмі прыемна слухаць праз тое, што ён максімальна пагружае цябе там у вельмі клёвы гук, там вельмі клёвыя акторы і гэтак далей. Пачаў выходзіць сезон пра катаванні арыштаваных у Гуантанаме, і прыкол у тым, што яны ўзялі не толькі тых, каго катавалі, але ўзялі і тых, хто катаваў. Вось, і там даволі дакладна распаведзена і як катавалі, і як выбівалі, і як яны... Ну, тыпу, ты ж ведаеш, што калі чалавека катаваць шмат часу, ён табе распавядзе ўсё, што заўгодна. Реально, ўсё, што заўгодна. Так, вось. І тут тая ж самая гісторыя, яны знаходзілі сувязі з Аль-Кайдай там, дзе іх не павінна было быць. Зараз гэты сезон вельмі моцна крытыкуюць за падыход, вось, і крытыкуюць за тое, што яны паклікалі і тых, хто катаваў. І крытыкуюць за тых, што яны ўвогуле ўзяліся за гэтую тэму. І кажуць, што гэта нельга пра гэта распавядаць? Слухай, Гуантанама гэта такая не вельмі добрая частка гісторыі ЗША, куды ты ведаеш увогуле, што Гуантанама гэта... Ну, я ведаю, што гэта. Да, гэта турма, у якую звозілі людзей, і тыпу, ну, гэта такая дэма-версія канцэнтрацыйнага лагеря. То бок там не было газавых камер, але там былі загіблыя. Там былі закатованыя насмерць. А тыя, хто адтуль выходзіў, казалі, што яны прайшлі, ну, тыпу, не тое, як праз пекла, ну, як праз Акрэсціна, толькі вось Акрэсціна ў 2020-м на працягу, тыпу, 5 год кожны дзень. Вось. І вельмі шмат крытыкі зараз у гэты бок, што яны ўвогуле ў гэтую тэму капнулі, што там вельмі шмат, ну, наконт Гуантанама вельмі шмат розных меркаванняў. Ёсць людзі, якія кажуць, што гэта была звычайная турма і нічога там не адбывалася. Гэта вось гэта пратрампаўская ўся гэтая вось штука. Ёсць людзі, якія наадварот кажуць, што там, ну, рэальна немаўлят забівалі, выпампоўвалі з іх крыв і прыймалі ванную з гэтай крыв'ю, каб маладзіцца умоўна. Вось, то бок там вельмі шмат. Дзіўна, там же Пуцін не сидзеў. Кароч, з гэтым усё вельмі дзіўна. Пакуль яшчэ. Так, просто раю паслухаць вельмі добры наратыўны падкаст, калі у вас больш-менш нармальны ўзровень ангельскай мовы, калі вы можаце ўспрымаць на слых і разумець больш-менш кантэкст, то я вельмі моцна раю. Калі вы не пучка. Так. Шо, Белый дом выпусціў нормы і рэкамендацыі для выкарыстання штучнага інтэлекту ў рамках дзяржустаноў. Вось мы прыйшлі да гэтага моманта, і мне вось на пазаўчора у Кітаі пры гэтым выдалілі там WhatsApp, Instagram, Facebook і з App Store. Вельмі гэта цікава, што, ну, умоўна наш Белы дом выпусціў гэтыя нормы для штучнага інтэлекту, створанага амерыканцамі. І там усе ведомствы да 1 снежня павінны пераканацца, што іх нейрасектыкавыя інструменты не парушаюць правы і бяспеку грамадзян. Я зачытаў спецыйна гэты радок з навіны, таму што мне вельмі, я як чалавек, які скончыў юрыдычны універсітэт, як і ты,
які са мной у гэтым універсітэце. Просто вырас. Усе ведомствы до 1 снежня павінны пераканацца, што іх нейрасеткавыя інструменты не парушаюць правы і бяспеку грамадзян. Па-першае, гэта азначае, што на 100% будуць гэта парушаць, 1000%. Вось. Па-другое, гэта выключна, як казаў наш настаўнік гаспадар Пятроў, гэта масла масляное. То бок гэта тэкст толькі заради тэксту і нічога ў гэтым вось не парушае нешта, што зробленае чалавекам, правы чалавека. Цікава. Так. Вось, плюс у нас ёсць жа зараз такі момант, калі мы не ведаем. Тут, конечно, трэба спытаць у AI подкаста, ці што падпісвайцеся, адзін з лепшых падкастаў пра нейрасеткі і штучны інтэлект. Трэба просто зразумець, што зараз же большасць нейрасетках не навучаецца на юзер даных. То бок тыя даныя, якія робіць сам карыстач, нейрасетка умоўна з іх там умоўны чат GPT, ці мы пра гэта пакуль не ведаем, і ён навучаецца на юзер даных, ці ён пакуль не навучаецца. Што будзе, калі вось нейрасеткі пачнуць навучацца вось непасрэдна на саміх юзерах, на размовах з юзерамі, на генерацыях там тых же самых відарысаў і гэтак далей і гэтак далей. Ну, тады пачнецца Тэрмінатар першы. Так. Магчыма, не, людзі вар'яты, а асабіста калі нейрасетка нешта даведацца пра Твіттер, гэта ж увогуле. Слухай, па-першае, нейрасетка вельмі добра ведае, што адбываецца на Reddit, таму што OpenAI прыйшлі ў Reddit, спампавалі ўсё, што было больш за 3 лайкі і скармілі нейрасеткі, каб яна пачала разумець кантэкст. Яна так, умоўна пачала ўвогуле размаўляць і разумець, што адбываецца. Але, канешне, я зараз крыху паколькі мы там робім, ці што слушаеце частку на Патрыёне, я там распавядаў пра праекты, які мы робім, навук попавы. У нас зараз ёсць сцэнар пра нейрасеткі, я стаў паглубляцца тады, і я ведаў дакладна, што нейрасетка гэта больш сімуляцыя некага інтэлекту, нібыта, чым сам інтэлект, але насамрэч гэта нашмат больш сімуляцыя, чым мы разумеем. Таму што, калі так... Для мяне, для людзей, якія там вывучаюць штучны інтэлект, глядзяць падкасты IT-барады і гэтак далей, для іх гэта цалкам зразумела, але для мяне, для звычайнага чалавека не было зразумела, што гэта, груба кажучы, просто адна большая галюцынацыя вось у нейкай праграмнай сеткі. Слухай, я не глядзеў, вось я дакладна не памятаю, што гэта было, але гэта было таксама ад барады, калі я не памыляюсь. І мяне напужала думка аб тым, што хутчэй за ўсё у бліжэйшы час з'явіцца нешта, што вельмі падобна на чалавека, але цалкам штучнае. Вось, і я такі. Пачынаецца кніга Гіперыён. Так. Калі вы не чыталі Гіперыён Дэна Сімонса, вельмі моцна раю. Пасля Джуна пачнецца. Да, магчыма, дарэчы. Вось, Гіперыён, ужо асноўная частка сюжэту Гіперыёна пачынаецца пасля таго, як была вайна са штучным інтэлектам, штучны інтэлект перамог і сказаў: мы ад вас спірдаляем, і спірдоліў кудысьці далёка. Там у яго свае новыя штучныя інтэлекты ён распрацоўвае, яны ваююць адзін з адным і просто не камунікуюць з чалавецтвам. Вось, магчыма, нас чакае такая будучыня. Сімуляцыю чалавецтва? Ну так, толькі атрымліваецца, што это ўсё ў сеціве адбываецца, яно там усё варыцца і гэтак далей, і гэтак далей. Вельмі раю пачытаць, закахайцеся ў Джона Кітса, будзеце чытаць песні Гіперыёна і думаць пра тое, якія цудоўныя вершы. Мне вось ведаеш, мяне больш за ўсё пужае не тое, што не тое, што пужае, а ведаючы сітуацыю цалкам у свеце, хутчэй за ўсё штучны інтэлект, ён жа нас не прывядзе да чагосьці, ведаеш, добрага, летаючыя машыны і гэтак далей. Ён жа нас прывядзе ці да Тэрмінатара, ці да Выдмы. Як гэта звычайна адбываецца. Так, ось ці да Гіперыёну, ось нешта з гэтага будзе. Распрацавалі атомную энергію, у выніку у нас Fallout нахуй. Да, зараз гэта ядзерныя гадзіннікі зараз стаяць сколькі? 4 хвіліны да поўначы. Вось. І мы ж не ведаем, да чаго гэта прывядзе. Канешне, любы штучны інтэлект зараз нас прывядзе да таго, што у нас палепшыцца ўзровень жыцця. Нехта страціць працу, вядома, і гэтак далей, але агульны ўзровень жыцця просто звычайна... Таму што там ідзіце на заводы. Так, вось. Слухай, а нідзе няма факту, што не будзе штучнага інтэлекта, які на умоўным пяргалі побач... Ён ёбніцца на пяргалі. Ну ладно, так.
Але я пісаў гэта ў твітары, што працаваць на маёй працы штучнаму інтэлекту трэба убраць слова інтэлект. Да, тупець вельмі моцна. Так, факт. Канешне, вельмі дзіўна назіраць за гэтым усім. І вось можна вспомніць наш выпуск на Новы год, дзе мы абмярковалі якраз як за год змянілася наше жыццё са штучным інтэлектам, і калі умоўна ў 2021 годзе тады ж таксама можна было генераваць карты, ну, відарысы нейкія, але яны былі не такія клёвыя. Вось, я зараз па працы карыстаўся Midjourney з вялікім задавальненнем, і мне трэба было рабіць, мяне просто гэта вельмі моцна ўразіла у тым плане, што я прапісаў камеру, мадэль камеры дакладную, мадэль плёнкі, якая лінзу, якая мне павінна была быць, дзе стаяць крыніцы святла, прапісаў. Вось, і як выглядае мадэль. І гэта мне трэба было ўсё ў стылі фатографаў Вога, і гэта вось, гэта вот нібыта я ўзяў вось з Зіна Вог. І тыпу вось дакладна гэта выглядае так. А там яшчэ завезлі зараз функцыянал, што ты можаш запомніць свайго персанажа, і далей у генерацыях будзе гэты персанаж. І ты умоўна потым спампоўваеш гэты відарыс, засоўваеш яго ў Photoshop, дзе ў цябе ёсць нейрасетка Firefly, якая цябе можа дамалёўваць часткі гэтага відарыса. І ты можаш крыху перапрануць свайго персанажа, крыху нешта выправіць. Даўно няма ніякіх праблем з генерацыяй пальцаў ці нешта такога. Ты ж ведаў, вельмі не шмат артефактаў зараз. Я не ведаю, што гэта за нейрасетка, але ж ты бачыў, што, напрыклад, вельмі цудоўная нейрасетка для рэкламы, можа хто ведае назву, дзе ты бярэш просто нешта, што табе трэба прарэкламаваць, да, і засоўваеш на вельмі піздаты фон у выніку. Так, да, і яно прям вау. Да. І тыпу не, тое, што на дадзены момант... Усе гэтыя умоўныя, ведаеш, SMM guys, якія зараз працуюць там, ведуць інстаграмы і так далей, тыпу яны вельмі хутка ўвогуле нахуй не спатрэбяцца, таму што это, конечно, аграменная пагроза для якога... Ёсць аплікацыя Canva, якая там у сваім сэнсе гэта такая крыху спрашчоная фігма для таго, каб рабіць пасты, каб працаваць з тэкстамі, гэта, ну, на відарысах. Вось, і праз Canva вельмі шмат людзей вядзе сабе вось гэтыя ўсе інстаграмы, якія нешта прадаюць, і ў выніку вось зараз адзін умоўны Midjourney плюс вось тая нейрасетка, якую ты сказаў, яны цалкам закрываюць усе спатрэбы, пры тым, што ты ідзеш у чат GPT, фарміруеш промпт, а зараз і ёсць банкі для чат GPT, якія дапамагаюць табе рабіць промпты для штучнага інтэлекта для генерацыі відарысаў. Вось, ён табе робіць выдатнейшы промпт, а пасля гэтага ты просто засоўваеш, змяняеш фон, і ў цябе ёсць цалкам гатовы відарыс, які ўжо прадае. І гэта вельмі прышпільна ў тым плане, што яно выглядае так, нібыта я як чалавек, які як мінімум апошнія 8 год працую з дызайнам вельмі моцна амаль кожны дзень, я магу табе сказаць, што гэта закрывае, ну, цалкам частку джуніор дызайнера да такога крэпкага мідл дызайнера. То бок у нас зараз будзе, грубо кажучы, у нас будзе звычайны дызайнер, які працуе з нейрасеткамі, і які-небудзь умоўны тэхнікал артыст, які таксама працуе з нейрасеткамі, але яшчэ можа ці што і папраграмаваць крыху нейрасеткі. Так, крыху распрацаваць шэйдераў і так далей. Вось. У мяне гэта прывяло да вельмі дзіўнага моманту. У мяне з'явіўся доступ, мне зараз праз працу набылі на чат GPT Turbo. Вось. І мне што трэба было? Я такі 4-й версіі карыстаюсь. Была таска распрацоўкі адзнакі рэйтынгу па маркеталагічным ролікам, якія запускаліся праз User Acquisition, каб вось тая рэклама, якую ты глядзіш на у інстаграме, напрыклад, ты лістаеш, табе нейкая рэклама гульні трапляецца, ці ў тыктоке. Вось трэба было распрацаваць сістэму, якая бы выдавала рэйтынг больш дакладна, нібыта чым умоўны CTR, які табе, ці CPI, які табе выкідваюць вось умоўны там Facebook Ads ці нешта вось у гэтым родзе. І я зайшоў у чат GPT і спытаў яго, я кажу, у меня ёсць такія-то параметры, якія мне аддае рэкламны кабінет. Вось, мне іх не хапае, у нас ёсць дадаткова колькасць
дададзенага у ізбранае у колькасць дададзеных каментароў і гэтак далей і гэтак далей. Давай, і магу ли я табе скарміць вось умоўную такую невялічку базу даных, каб ты мне распрацаваў гэтую формулу, і ён гэта зрабіў. Гэта чувак, каб ты разумеў, ну вось калі ты ідзеш да якой-небудзь медыасеткі, якая займаецца медыастатыстыкай, вось за распрацоўку падобнага зараз ты бы аддаў, ну як мінімум 1007 еўра, як мінімум. А калі табе трэба яшчэ і справаздача па гэтаму, ну ты гэта ты 1020. Зараз чалавек, які вось просто трэба разумець, як працуе медыастатыстыка і як рабіць справаздачы і ўмець карыстацца чат-GPT. Зараз ты гэта можаш зрабіць умоўна, ну, калі ў тебе вялікая колькасць даных, то ты гэта зробіш там умоўна за 7 дзён. Адзін. І пры гэтым табе не трэба наймаць аграменную кампанію, якая займаецца гэтым. Мне вельмі сумна ад таго, што чат-GPT нічога мне не змог прапанаваць. Памятаеш, я табе распавядаў пра аплікацыю, якую б я хацеў стварыць для накаплення грошаў і гэтак далей, гэтак далей. Вось, ідэя вельмі прышпільна, але яе ніяк не зрабіць. Чаму? І гэта вельмі сумна. Таму што трэба браць дадзеныя, якія на дадзены момант, ну, недаступны. Мне, кажись, грошы на інтэрнэце скончыліся. Так, у тебе грошы на інтэрнэце скончыліся. Трэба закінуць зараз. Ну вось. І гэта вельмі сумна. Але гэтая аплікацыя нават бы мне дапамагла крыху назбіраць грошыкаў. Так, ахуенна. Это запампаваны плейліст. Ведаеш, што я табе скажу? Вось на дадзены момант я гляджу, ну, тое, што як і ў які бок рухаюцца нейрасеткі, гэта такі раз'ёб. Так. Вось. Але, ну, Boston Dynamics, бля, ідзіце нахуй, прыпыніцесь. Я падпісаны на некалькі TikTok-аккаунтаў ангельскамоўных, якія распавядаюць пра тое, што там ёсць чувакі, тыпу, я сёння знайшоў такую нейрасетку, ці я сёння знайшоў такую нейрасетку. І конечно, меня уже не здзівіць тое, што ты можаш скарміць нейрасеткі свой звычайны фотаздымак, і он табе выплюне фотаздымак у прыгожым касцюме, які можна паставіць на аватарку ў LinkedIn. Гэтым уже ніяк не здзівіць. Я некалькі дзён таму знайшоў нейрасетку, якая на відэа можа дапамагчы табе першае змяніць фокус, то бок замыліць, правільна замыліць фон, а па-другое змяніць крыніцы святла, дадаць дадатковыя крыніцы святла. То бок у мяне ёсць фронт. Да, у меня есть мобильник, грубо кажучи, я себе здымаю для ТикТока. Я хочу себе нормальный контровый свет. Я скармливаю гэта нейронки, плачу за месяц $20, и мне ставят додатковые 2 крыніцы света и сзади крыніцу света, якая меня отсекает от фона. А потом праз гэтую ж нейрасетку я просто не веду, меняю фокус. Праз яшчэ одну іншую нейрасетку я раблю монтаж, і яшчэ праз одну нейрасетку раблю субтитры. Я даеш за гэта заробку. Нет, усё, вось зараз будзе рэліз Firefly для Premiere Pro. Яны некалькі дзён таму показалі, што ў іх увогуле будзе адбывацца. Яны там показалі функцыянал, што яны на відэа могуць ротаскопіць аб'екты, ну то бок вырезаць вельмі прышпільна. Раней гэта трэба было рабіць рукамі, это ёсць да сіх інструменту у After Effects Roto Brush, якім ты маскай выдзяляеш аб'ект, і он тебе атрымліваецца, атрызаецца ад астатняга фону. То бок, калі ў тебя няма гринскрыну, ты можаш просто вырезаць так аб'ект пакадрава. Зараз гэта будзе рабіцца аўтаматычна. Другое, яно Generative Fill з'явіўся на відэа, то бок, напрыклад, у тебе ёсць некая херня ў відэа, якая тебе мешае. Ты яе выдзяляеш, і ён яе выдаляе з відэа, просто запаўняе той же тэкстуры, якая знаходзіцца побач, таму умоўнай сцяной. Розетка на сцене ёсць, ты яе замазаю, і яна у тебе на ўсім відэа замазаная, без артефактаў, без усяго такого. Вось. Вельмі моцна прышпільна. І калі з'явіцца функцыянал Firefly, і гэта ж, ну, просто, ну, я не ведаю, наколькі зменіцца жыццё прадакшанаў звычайных, таму што вось там людзі, якія робяць умоўна клінап у відэа, там закрываюць аб'екты, робяць рэтуш, робяць скін-клінінг і гэтак далей. То бок, магчыма, знікнуць гэтыя людзі, якія, типу, вы можете прыбраць мне гэтых людзей на фото? Так. Так яны ўжо зніклі, гэта Firefly у фотошопе робіць за секунду. Зараз. Ты просто выдзяляеш аб'ект, пішаш remove і ўсё, больш нічога няма. Рекропы розныя, змяніць усю розную херню. Вось, і гэта ўжо працуе. Мне падаецца, CapCut нават гэта робіць ужо. Слухай, я не ведаю, я недавно даведаўся, што ў CapCut існуе версія для кампа. Вось, і што яны там спрабуюць заняць нішу умоўнага там Premiere / After Effects / Я зрабіў такое раз'ёбнае
прэв'ю на мінулы выпуск про які быў з Мікітай Мелказёровым, але Лёша яго забракаваў. Ну, ты зрабіў ведаеш, праз капкат. Да, ты ведаеш. Ну, гэта ахуенна. Не, атрымалася смешна, але там ты ведаеш, якая праблема была. Ну так. Вось. То бок там быў голы Лёш. Да, там праблема ў кантэнце, а не праблема ў тым, што... Вось, што ў нас яшчэ здарылася такое? Насамрэч, навін даволі шмат, але я не бачу сэнсу, просто навіны ў нас 2-тыднёвыя даўніны. Вось, таму... Гэта было ў відзіку, ідзіце паглядзіце. Да, ці што, да, сходзіце, паглядзіце відзік. У 2016 годзе Марк Цукерберг запусціў сакрэтны праект па перахопе і расшыфроўцы трафіку паміж карыстальнікамі Snapchat і серверамі сервісу. Вось. Што сказаць, Цукерберг рептилоид? Так. Вось, ён перахопліваў трафік з дапамогай VPN і пад назвай Onavo. Вось, які быў ім набыты ў 2013 годзе. І, ну, тыпу, хутчэй за ўсё гэта набылі толькі праз тое, што трэба было расшыфроўваць гэты трафік, ну і забіраць гэты трафік сябе. Вось, Snapchat у выніку гэта не адзінавая ахвяра Project Ghostbusters, як яны называлі гэты праект. Вось, у наступныя гады яго пашырылі на Amazon і на YouTube. Вось, гэта ўсё рабілася для таго, каб прадаваць інфармацыю розным рэкламным сеткам і што яшчэ, ну, тыпу, невядома, што яны яшчэ, каму яны маглі перадаваць гэтыя дадзеныя. Ну, мне здаецца, ні для кога не сакрэт, што хутчэй за ўсё Марк Цукерберг са сваімі WhatsApp'амі і Фейсбукамі перадае даныя там ва ўмоўныя АНБ, ФБР і гэтак далей. Таму, канешне, ну, гэта... На жаль, з гэтага громкага скандалу не атрымалася, на навіне ўжо амаль... Чувак, на жаль... Не хайпанем. Не, я пра тое, што... Ну, вось, памятаеш, быў Сноуден. Сноуден рассекрэціў даныя аб тым, што АНБ сачыць за грамадзянамі і не толькі за грамадзянамі. А ў выніку у нас Марк Цукерберг з 2016 по 2024 год перахоплівае трафік іншай сацыяльнай сеткі, якая яму не належыць, праз сервіс, які ён спецыйна набыў для гэтага. То бок, ну, тут плача антыманапольная камісія. І у выніку... Ну, гэта ж не Microsoft набывае. І у выніку, да, не Microsoft же Blizzard набывае. Вось, і у выніку атрымліваецца, што яму за гэта ніхера, просто ніхера. Нават ніхто не развёў шум, з'явілася некалькі... Ну, просто, окей, яно было на Bloomberg, яно было на Wall Street Journal, але сапраўднага скандалу не адбылося. Ну, а ты бачыў, як Цукерберга полюбілі? Зараз, да, з барадой? З барадой. Да, так. это... Распавядай, чаму не? Ну, бля, карацей, пользователи, карыстальнікі, я не памятаю, ці то Reddit быў, ці то Twitter, яны на фотку Марка Цукерберга не прифотошопілі. Праз нейрасетку дадалі. Праз нейрасетку дадалі бараду. Да. І усіх гэта раз'ебала, таму што яна яму вельмі пасуе. Як табе ідэя таго, што Цукерберг просто гэтай фішкай з барадой адвёў фокус інфармацыі з гэтай праблемы? А яно ж магчыма. Ну, ты прыкінь. Ён такі, не, любіце мяне. Вось вам барада праз-шыі у мяне. Да чаго рыхтавацца? Рыхтуемся па-ціхаму да Трэцяй сусветнай вайны, таму што улады Китая настойліва раюць паступова скарачаць выкананне працэсару AMD, Intel, перайсці з Windows на свае айчынныя аналагі на Linux-ах, на свае працэсары, на свае відэакарты і гэтак далей. То бок улады Китая яны клапацяцца аб тым, каб не карысталіся амерыканскім усталяваннем, таму што там могуць быць умоўныя бэкдоры, праз якія можна залезці і скрасці нейкую інфармацыю. Як гэты мем пра чувака сырнага. Памятаеш? Не будзе хутка вашых Windows'аў. Так. Вось, кароче, на якія мыслі мяне гэта ўсё наталківаем? Праблема ў тым, што мне даўным-даўно ёсць перапіска з маёй сяброўкай пра тое, што Трэцяя мировая пачнецца з аграменнай кучы лакальных канфліктаў, а пасля гэтага калі Трэцяя мировая, ну калі Трэцяя сусветная скончыцца, калі мы не ўсе памрэм у, ведаеш, у ядерным пуламе, то мы будзем казаць, што вось дакладна, яно вось адсюль пашло, а мы вось гэтага не заўважалі.
Ну, чувак, просто калі мы паглядзім, я не кажу, што гісторыя заўжды цыклічная, і казаць пра тое, што раз гэта калісьці адбылося, то яно будзе і зараз так дакладна. Але вопыт першай і другой сусветнай вайны кажа пра тое, што перад тым, як войны пачыналіся, краіны пачыналі замыкацца і на сабе, і на тым, што яны ствараюць унутры сваёй краіны, і гэтак далей, і гэтак далей. То бок на ўнутрэннім рынку заставалася больш тэхналогій і прадукцыі, нібыта чым яны ішлі на экспорт. Вось. І тут прыблізна тое ж самае, але ў нас зараз галоўны экспорт гэта што? Гэта інфармацыя, ў прынцыпе. Я не кажу зараз пра заводы, не кажу пра аўтамабілі, я кажу вось асабліва пра нашу галіну, пра тэхналогіі. І калі там сістэмы кантролю штучнага інтэлекта амерыканскага пачынаюць кантралявацца і внедраться в амерыканскія ўлады, пры гэтым Кітай настойліва раіць паступова адмаўляцца ад працэсараў і ад умоўных Windows-аў і гэтак далей, то у нас ёсць праблема таго, што краіны пачынаюць зноў закрывацца на сябе. Вось, і гэта, канешне... Слухай, нешта казаць на гэты яно мяне крыху клапоціць, але паколькі мы падкаст крыху не пра гэта, вось. Канешне, окей, я разумею ўлады Кітая, там, я разумею, чаму яны так робяць, таму што яны там умоўна думаюць, што ў іх там ёсць бэкдоры. Гэта многа кажа пра тое, што сам Кітай, які прадае дахіра чыпу, таксама можа прадаваць чыпы з бэкдорамі. Ці можа гэта быць адказам на блакаванне тыктоку ў ЗША? Таксама, але тады гэта вельмі патэнцкі адказ. Таму што яны не сказалі, што мы забараняем вам карыстацца віндой. Яны такія паступова адмаўляемся. Слухай, тут трэба зразумець тое, што ў Кітае, але Кітай выдаліў у Апсторы выдалілі па патрабаванню Кітая зараз Facebook, WhatsApp. Уже даўно іх там няма? Не, вось некалькі дзён таму выдалілі. Я проста ведаю, што ў Кітаі заблакавана гэта ўсё. Так. Але WhatsApp можна было карыстацца, і там шэраг просто гэтых аплікацый яны выкарыстоўваліся ў Кітаі. Ты ведаў, што ў Кітаі няма Spotify? Цікава, я думаю, чамусьці у нас ніхто з Кітая не слухае. Так. Яно просто неяк... Слухай, тут же трэба разумець тое, што галоўныя імпарцёры, што ў ЗША, што ў Кітаі, гэта ЗША і Кітай. І струк ведае, можа яны просто хочуць развіваць, ведаеш, свой рынок. Магчыма. Я не хочу нічога казаць, што трэця сусветная, рыхтуйцесь. Ой, слухай, гэта вось як на тым відарысе пра тое, што ты залезеш у кішэню асенняй курткі, знойдзеш маску і сплакнеш, памяняючы фільтр на... папраўляе бронежылет. Вось. Гэта прыблізна тая ж гісторыя, таму што, чесна кажучы, пасля пачатку каранавіруса і пасля таго, што здарылася з намі ўсімі, нейкія адчуванні толькі, ведаеш, негатыўныя, толькі я такі, улады Кітая там нешта забараняюць. Мы беларусы ў міграцыі. Ты глядзеў в'юху Дурова Такеру Карлсону? Не? Па-першае, Такер Карлсон просто вельмі кепскі інтэрв'юер, таму што адказы на яго большасць... Таму што ён не сидзеў на стуле з пікамі? Не, я пра тое, што большасць адказаў на пытанні, якія ён задаваў, можна знайсці ў Вікіпедыі. Сур'ёзна? Да. Там Дуров распавёў толькі пра тое, што яго там 30 інжынераў. Ён не сказаў, колькі людзей яго сядзіць у маркетинге, ён не сказаў, колькі людзей... там зразумела, што яго не шмат людзей сядзіць ва маркетинге, у іх няма там умоўных. Но не сказаў, колькі у іх тэсціроўшчыкаў, напрыклад. Яны ў любым выпадку прадукт тэсціруюць, і такі прадукт, як Telegram, як па мне тэсціраваць там у 30 чалавек, калі ў цябе ёсць інжынер-распрацоўшчык, ён кепскі будзе тэсціроўшчык, таму што гэта вельмі шматлікая частка працы. Вось. І ён не сказаў, колькі людзей, напрыклад, працуе над анімацыямі і гэтак далей, і гэтак далей. Окей, тыпу, умоўна 30 інжынераў распрацоўваць, і Такер Карлсон такі: сур'ёзна, 30 чалавек, ёбаны рот, а як вы так? Чаму не 300 тысяч і гэтак далей? Ніяк вы умоўна ў Твіча, ці ў Твіттера, ці ў усіх гэтых астатніх. Вось, і чувак бачна, што зусім не з гэтага света, ён там не ведае, што там умоўную гуйню Stardew Valley, якая прадаецца мільёнамі копій, распрацаваў адзін чалавек.
Вось і канешне чувак максімальны вось не адтуль. Мне здаецца што ён пайшоў да Дурова толькі таму што ён да гэтага браў інтэрв'ю Пуціна. Ведаеш, тыпу каб адценіць. Паглядзім, Дуров анансаваў што ён зробіць гэтае інтэрв'ю з нейкім ліберальным журналістам. Вось і нешта мне здаецца што гэта нехта накшталт Дудзя, не абавязкова Дудь, а ну там не вижу маліна нахуй. Да. Ну вось, я спадзяюся, што канешне інтэрв'юха на 3 гадзіны з Мікітай Мелказёравым у Дудзя атрымаецца нармальна. Чаму я пра гэта кажу? Таму што Telegram згуляў не апошнюю ролю ў нашым жыцці як беларусаў і да сіх грае гэтую ролю. Таму і самае што важнае, гэта ж масавы прадукт. Гэта не прадукт пра Расею ці пра Эміраты ці пра нешта яшчэ. Пра Расею? Ну, пра расійскі, як умоўны ВКонтакце, як умоўны Яндекс. Як то ўсё кажуць. Так. Вось, кароче, гэта ўсё даволі дзіўна і цікава, канешне, што з гэтага атрымаецца далей. Інтэрв'ю не раю, не глядзі. Там нічога цікавага, просто прасрэце гадзіну жыцця ні на што. Што, у App Store з'явілася у бэце новай iOS прышпільная функцыя. Можна спампоўваць аплікацыі для айфона з іншых сайтаў і усталёўваць іх на свой телефон. Вау, ніколі не патрэбна было і зараз не трэба. Ну, насамрэч, мне таксама, і я не ведаю. Ну, тыпу, ёсць частка людзей, якія будуць выкарыстоўваць гэты функцыянал. Вось, каб гэта зрабіць, ты павінен мець спецыйны сертыфікат ад Apple, з'яўляцца афіцыйным распрацоўшчыкам, і ўсё роўна твая аплікацыя, яна праходзіць усе стадыі апрувінга ад Apple, а калі ніхто не працаваў у мабільнай распрацоўкі, распавяду, вы адпраўляеце гэта на разгляд, яны там гэта глядзяць, а пасля гэтага, калі яны вам апровяць, вы на бэкэндзе просто падмяняеце ўсю херню і пачынаеце жорстка скаміць. Як оно робіцца. Таму што звычайна яны на анбордзінгу пішуць 99 центаў на месяц, ніякага наебалава, а потым гэта ператвараецца ў 69,99. Так вельмі шмат распрацоўшчыкаў зарабляе. Я насамрэч, слухай, я б зразумеў, калі б гэты функцыянал з'явіўся тыпу 2015 ці ў 13. Калі б гэты функцыянал быў бы адразу. Ці каб ён быў адразу. Просто я насамрэч пры ўсёй пабудаванай сістэме, якая зараз існуе ў Apple, увогуле не бачу сэнсу нешта спампоўваць з іншых крыніц. Кажуць, што там нейкія маркеты новыя з'явяцца, ці ўжо там ужо з'явіўся як мінімум адзін афіцыйны маркет, які заапрувены Apple. Вось. Але я не разумею, нахер яно трэба. Вось на дадзены момант. З кропкі зору распрацоўшчыка, разумею, там можа быць меней-камісія. Вось. З кропкі зору, напрыклад, платежнай сістэмы таксама разумею, таму што ты не абавязкова павінен карыстацца платежнай сістэмай Apple. То бок мы там можам умоўна падвязаць, напрыклад, які-небудзь PayPal. Як, напрыклад. Вось, ну хаця PayPal і зараз можна аплачваць. А ты не думаеш, што ўсе гэтыя аплікацыі, якія будуць праходзіць гэтую мадэрацыю ад Apple, каб, ну, трапіць на iOS-сістэму афіцыйна, як бы афіцыйна, ім придзецца дадаваць магчымасць аплаты праз PayPal. Не, конечно. Apple Pay. Да, конечно. Таму што гэта зручна. Гэта вельмі зручна. Блядь, я калі... Карацей, я знайшоў, ну, точнее, Laren пачалі рабіць... Дакладней, прабачце. Точней, блядь. Я сказаў точнее? Ой. Ну вось, дакладней, Laren пачалі рабіць вінілавыя кружэлкі. Вообще-то. Ну добра, ну. Я магу казаць, як хочу. Ну вось, Laren пачалі рабіць прадзамовы. Трэба зрабіць ўсё ж такі падкаст з чалавекам, які вельмі выдатна парадыруе Лукашэнку. Нарышкіна? Так. Laren пачалі рабіць кружэлкі по Baldur's Gate 3. Так, я ведаю. Яны зрабілі... І мне нешта здаецца, што ты ўжо яе набыў. Так. Па прадзамове, вось да 5 наступнага месяца, вось, можна зрабіць прадзамову. Яна да сіх у абработцы, але, ну, то струк з ёй. І праз афіцыйны сайт Laren нельга аплаціць праз Apple Pay. Табе трэба... Вбіваць банкаўскую картку? Выключна PayPal. Уяві сабе. Вось, і таму я знайшоў яшчэ адзін сайт, куды трапляюць усе вінілавыя кружэлкі з, ну, на гульнявую тэматыку. І там я за 2 клікі
аплаціў праз PayPal. Apple Pay, блядь, чаму PayPal? О, 29. Зараз я Ну вось. І гэта самае раз'ёбнае, што можна прыдумаць. Apple Pay, гэта цудоўна. У мяне пакуль не было айфона, я не разумею. Ну што, картку паднёс, да і ўсё. Блядь, ты можаш адначасова перапісвацца з кім-небудзь і плаціць. Калі ў тебе хапае на гэта грошай. То так. Да. Ну што, давай яшчэ пра аднаго гіганта, якую мы крыху зачапілі сёння. Гэта Microsoft тэстуе рэкламу ў меню пуск. Вось. Я не ведаю. Да. То бок нажимаешь на меню пуск, из места якой-небудзь плітак у тебе реклама. Пачакайце 5 секунд. Не, там реклама аплікацыі, реклама розных херні, вось. Па-першае, яно ўжо тэставалася ў Windows 10, ну, тыпу, там таксама была реклама, вось, і яны працягваюць развіваць гэтыя ідэі, і гэта вельмі цікава, таму што, ну, вось давай глядзець па логіцы. Ты набываеш лицуху Windows. Нажимаешь на меню пуск, и он тебе некую скамерскую херню подсовывает. Ну, и ты таки берешь, выдалить торрент Windows спампаваць. Да. Без рекламы адразу. Без рекламы, так. Вось, таму карыстайцеся. Праз тыдзень з'явіцца гэта активацыя Windows, але 100%. Ці яны завезуць некую херню 99 центаў на месяц, каб не бачыць рекламы. Короче, чувакі спрабуюць тэставаць новую сістэму манетызавання. Мне здаецца, што, ну, гэта шлях. Вось памятаеш, у нас быў з табой самы першы выпуск першага гікаўскага. Мы з табой абмяркоўвалі тое, што нехта з кампаній распрацоўвае сістэму, каб на билбордах у гульнях рэкламаваць розныя тавары. Вось, гэта прыблізна тая ж херня, якая цалкам. Так, але гэтая херня никак не перашкаджае табе. Так. У гульнях. Так. Ну, сістэма пуск? Ну, у гульнях, разумееш, гэта разрушае наратыў. Ну, калі ты у Fallout бежиш і бачиш рекламу Durex якого-небудь. Да. А калі ты гуляеш у Алана Вейка, напрыклад, у тебе реклама батарэек, для якія ты ў ліхтарыкі выкарыстоўваеш. Гэта прышпільна. Гэта так было ў першым Алане Вейке, таму што там Duracell рэкламаваў. Сур'ёзна? Да. О. Вось. Але калі ты гуляеш у Алана Вейка і табе, блядь, рэклама лідскага квасу, то гэта не вельмі. Гэта таксама прышпіл. Это прышпільна, але лідскі квас гэта смачна. Лідскі квас не занесе. Короче, гэта насамрэч было б прышпільна, але я упэўнены, што ў бліжэйшыя 10 год мы не атрымаем нічога такога, чтобы нас задавальняла больш-менш. Тое ж самае з Windows магу адказаць. Ну, слухай, тут уже яшчэ залежыць, я не ведаю, ці ёсць якія-небудзь канцэпты, як гэта павінна выглядаць? Ці гэта ты открываешь пуск, і у тебя реклама просто пачакайце 5 секунд, каб... Глядзі, зараз, калі ты открываешь пуск, у тебе там тыпу пліткі з аплікацыямі, і у тебе атрымліваецца, ёсць некалькі плітак, у якіх будзе заўжды паказвацца реклама. Нібыта ты ўжо інсталяваў некаторыя аплікацыі. А зараз Windows выглядае як Windows Mobile? Ну, не. Якія там, блядь, пліткі? Ну, просто яны там ёсць. Усё, уяві, што яны там ёсць. Там часткова... Блядь, ты кажаш, мне уяві. Windows... Мне падаецца, што гэта як Windows Mobile, не? Ой, Windows Phone. Не. А, бляха, у нас же інтэрнэт скончыўся, трэба заплаціць за інтэрнэт. Першы гікаўскі, так. У час запісу у нас адваліўся інтэрнэт. Ну, добра, я запісу, паглядзіш. Хуйня з-пад каня, як па мне. Хуйня. Да. Што, у нас застаецца з табой апошняя навіна зараз, паколькі у цябе сеў ноут, все навіны сёння чытаю я. Twitch дадасці ў сваю аплікацыю стужку ў стылі TikTok. Вось, абнаўленне плануецца выпусціць на працягу гэтага ўжо месяца, то бок як бы красавік скончыцца, і вы атрымаеце змест Twitch TikTok. Там як гэта будзе выглядаць? Будзе две стужкі на мабільнікі, левая і правая, груба кажучы, як у TikTok, типу For You і ўсё астатняе. For Us. Але і там будуць, яны кажуць, тыя стрымеры, на якіх ты падпісаўся. Вось. І там будуць просто стрымы? Нет, там будуць кліпы з трансляцый. Слухай, гэта насамрэч, я хачу крыху вось гэтую памойку абеліць. Вось, але калі гэта будуць нейкія нарэзкі цікавыя, я вось то саме хацеў. Таму што ў тыктоке нарэзкі з стрымоў яны даволі нармальна набіраюць. Вось. Але першае, як будуць рабіцца гэтыя нарэзкі? Іх будзе рабіць штучны інтэлект і сам аўтаматычна выкладаць. Ці гэта будзе рабіць стваральнік контенту, які гэта трэба будзе рабіць. Так, па-другое, тут існуе праблема Ютуба.
Таму што на Ютубе, калі з'явіліся шорцы, у нас з'явілася такая сістэма. У нас мы, напрыклад, канал, які выкладае шорцы. Людзі глядзяць гэты шорц і падпісваюцца за іншымі шорцамі, а асноўны контент не глядзяць. І некаторы момант праз гэта контент песімізіраваўся. То бок, калі да цябе прыходзіць вельмі шмат новых падпісчыкаў, яны нічога не глядзяць, цябе менш раюць. Вось зараз кажуць, што гэта вырашана, але вось тыдзень таму мы размаўлялі з экспертам по Ютубу. Вось, ну гэта сапраўды чалавек, які вельмі моцна з ім працуе і сапраўды зарабляе даволі шмат грошай праз гэта. Вось, і ён казаў, што на дадзены момант незразумела, ці вырашана гэтая праблема. І з Твічом можа быць прыблізна тое ж самае, таму што там рэкамендательная сістэма таксама існуе. Таму, канешне, не вядома. Але, друг веда, я кажу, калі гэта будзе нешта цікавае, то, добра. І калі гэта будуць выключна нарэшкі са стрымаў. Ты так кажаш, нібыта ты карыстаешся Твічом. Карыстаюсь. Ты карыстаешся Твічом? Ну, конечно. Навошта? Я гляжу Лепуса, па-першае, час ад часу. Я гляжу Хомзіка, час ад часу. Вось, Бахема. Я гляджу толькі Малатка, таму што ён на YouTube стрыміцца. Я не ведаю, мне жахліва і херова ад таго, як працуе Twitch. Тыпу, у мяне на работе стаіць Mac Pro. Я на ім адкрываў недавно Twitch, і он у мяне там лагае. Я вось пра гэта. У мяне я не ведаю чаму. Мне там, тыпу, можа быць, просто там, не веду, пастка з бесконцай буферызацыі. На табе, і ўсё. У мяне гэта было Артур Дівія, калі яшчэ ці толькі Baldur's Gate выйшаў, ці ён яшчэ не выйшаў, ён стрыміў Baldur's Gate 3, я заляцеў просто паглядзець, што ў іх там адбываецца, і ў выніку я не мог паглядзець стрым, таму што ў мяне была бесконцая буферызацыя. Цікава. Вось, але пры гэтым на тэлефоне Twitch працаваў нармальна, але на тэлефоне Twitch я глядзець адмаўляюсь, таму што гэта незручна. Вось. Так, ну што, сябры на свече яму зручна. Ну так, это правда. Так што, сябры, сяброўкі, дзякуй, калі дасюль даслухалі, можете напісаць дзякуй за мову, можете, не ведаю, можете просто струкамі нас закідаць, мы ніколі не супраць. Перейти па ўсім спасылкам, якія ёсць у нас в апісанні. Да. Это мой родны гук, гэта кавярня, гэта гаварун, гэта вожык. Гомзік. Ну і Гомзіка добавим. Да мы всех дададзім, кого вспомнім, вось. Шо, давай сканчаць, нормально запісаліся. Вось, давай з тобой чокнемся. Каб вы разумелі, на дадзены момант запісана 2 гадзіны 27 хвілін. Да, але вы хутчэй за ўсё убачыце только гадзіну. Толькі гадзіну 27. Вось, таму што астатняя частка пайшла на Patreon. Подписывайтесь на Patreon, падабайкі, шэр, каментары. Я хочу больше каментараў. Вось. Да, прыемна іх чытаць. Так. Калі гэта не каментары ў Твітары, простое, што тыпу ты баклак. Да пабачэння. Які просто